Вітаю вас, дорогие сябры. Недавно я атрымаў ліст, у якім наша глядачка Оксана Жорова пытаецца пра значэнне і паходжанне слова шынок. У сённяшняй рубрыцы мы і раскажам, і пакажам, што ж значыць гэта слова. Згодна з тлумачальным слоўнікам беларускай мовы, слова шынок абазначае пітны дом, які існаваў у дарэвалюцыйнай Расіі, дзе прадаваліся і адпускаліся спіртныя напоі. Сёння гэта слова можна ўжыць у дачыненні да некаторых устаноў грамадскага харчавання, як, напрыклад, кавярні. Гэтыя месцы маюць спецыфічную стылізацыю. Такіх устаноў не вельмі шмат, і ўсе яны прыцягваюць сваёй арыгінальнасцю, адметным старабеларускім стылем. Слова «шынок», напэўна, запазычанае з польскай мовы. У сваю чаргу, гэтае слова ўпершыню ўтварылася ў нямецкай мове. У беларускай этымалогіі пакуль гэтае слова не даследаванае, але вось польскія этымолагі лічаць, што першапачаткова слова «шынк» абазначала чалавека, які наліваў штосьці. Пасля з'явілася слова «шынкваз» – прылавак, стойка, і «шынок» у значэнні карчмы, пітнога дома, дзе людзі маглі частавацца рознымі напоямі. Да слова «шынок» аднакарэнныя словы «шынкар» і «шынкарка». «Шынкар» – чалавек, які трымае шынок. «Шынкарка» мае два значэнні – гэта і жанчына, якая, магчыма, трымае гэты шынок, альбо гэта жонка шынкара. Спадзяюся, вам, як і мне, спадабаўся гэты шынок, бо для стварэння адмысловага інтэр'ера тут выкарыстана шмат розных дробязей. Дробязь – гэта і невялікія рэчы, і нейкія дэталі ці падрабязнасці, штосьці малазначнае. Таксама гэта слова ўжываецца ў значэнні дробных манет альбо невялікіх істот. Гэтае слова «дробязь» утворана ад дзеяслова, драбіці і суфікса. Такое ж самае слова сустракаецца ў многіх славянскіх мовах – і ва ўкраінскай, і ў рускай, і ў польскай мове. Ёсць і аднакаранёвае слова «драбяза» у некаторых гаворках ім абазначаюць дробную салому. Трэба сказаць, што вельмі часта ў беларускай мове ўжываецца выраз «дробныя грошы». Гэта таксама адносіцца да слова і «дробязь». Слова «дробязь» у значэнні «дробныя грошы» зафіксавана яшчэ ў слоўніку Насовіча. Гэта сярэдзіна 19-го стагоддзя. Ну што ж, я думаю, на пытанне нашай глядачкі мы адказалі, таму смела пішыце, аб якіх словах, фразеалагізмах беларускай мовы вам хацелася б даведацца болей. Усяго добрага, да сустрэчы!